Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры. На календары 26 лютага. І гэтым разам мы раскажам пра новы музей, які ў хуткім часе з'явіцца ў Гродна. Завітаем у Белградскі музей легендарнага вынаходніка Міколы Тэслы. Параем самыя цікавыя праекты тэлеканала Беларусь-3 і даведаемся пра крыжовы паход дзяцей ад госця праграмы арганізатара праекта ТОК Анжалікі Крашэўскай. Пра гэта і шмат іншага далей у выпуску. Заўтра ў беларускім дзяржаўным музычным тэатры адбудзецца феерычны гала-канцэрт казкі Венскага лесу. Гледачы змогуць акунуцца ў атмасферу венскага свята, у якім прагучаць шэдэўры Іагана Штраўса. Яны сталі традыцыйнай праграмай великасветскіх баляў. Сёння мільёны людзей ва ўсім свеце атрымліваюць асалоту ад бесклапотнай, але ў той жа час вытанчанай атмасферы гэтай музыкі. У праграме канцэрта прагучаць папулярныя чароўныя вальсы і бліскучыя полькі, якія гледачы заўсёды чакаюць з нецярпеннем. Пра цікавыя культурныя мерапрыемствы, якія гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых карэспандэнтаў. Освоить ландшафтный дизайн, декор интерьера або навучыцца звязвацца со сваякамі по скайпе. Центр актыўнага даўгалецця ў сталіцы – своеасаблівая шматпрофильная школа для людей поважанага ўзросту. Это место, где люди золотого возраста могут реализовать свои мечты и планы, получить новые знания, поделиться своими, обрести своих единомышленников и друзей. На 250 квадратах десяток творчых майстэрняў. Формат вечароў коучинга, ланчтайма альбо фитотерапии с чайными церемониями. Я 25 лет изучала травничество, и вот сейчас я стала передавать людям вот это вот знание, вот это вот умение поддержать свое здоровье при помощи сил природы. Школа патронажнага догляду працуе ўжо 2 гады ў дзіцячым хоспісе. Зараз трансфармавалася і ў новы цэнтр. Дзякуючы праекту людзей, якія гатовыя працягнуць руку дапамогі, становіцца значна больш. Ім і прысвяцілі фотовыставу з аднайменнай назвай. Одним из таких ярких примеров является матушка Даниила. Вот ее руки. Этими руками были возведены и христианские, на самом деле, строения, и этими руками помогалось тяжело больным людям. Вот это великий подвиг вот этого большого человека. Ад медицины и психологии до IT. Меньшане золотого узросту охотно готовы открыть для себе новые веды. Тем более, что гэтые студенты 50+, полные сил и жадания жить. Канцэрт 4-го па ліку фестывалю класічнай музыкі памяці піяністкі Алёны Цыгалка «Пакуль не ідуць тытры» адбудзецца заўтра ў беларускай дзяржаўнай філармоніі. Усе сабраныя сродкі ад канцэртаў фестывалю пойдуць на лячэнне цяжкахворых. У праграме вечара прагучыць віяланчэльны канцэрт Эдварда Элгара, сола выканае лаўрэат міжнароднага конкурсу Чайковскага ў Маскве Александр Рам, а таксама канцэрт для 2 фартэпіяна з аркестрам Франсіса Пуленка і Арсенія Харитонова ЗША, Варвары Няпомняшчай Германія і канцэртнага сімфанічнага аркестра пад кіраўніцтвам Юрыя Караваева. 5-й адкрыты конкурс вакальнага мастацтва «Хрустальны камертон» пройдзе ў Мінску 3 сакавіка. У творчым спаборніцтве змогуць прыняць удзел маладыя выканаўцы ва ўзросце ад 5 до 31 года. Канкурсанты выступяць у 3 намінацыях – акадэмічным, народным і эстрадным вакале. У склад журы ўваходзяць высокакваліфікаваныя спецыялісты ў галіне вакальнага мастацтва, беларускія кампазітары і выканаўцы. Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Усе рукапісы і асабістыя рэчы Ніколы Тэслы з сярэдзіны мінулага стагоддзя захоўваюцца ў Белградскім музеі. Раней яго наведвалі ў асноўным мясцовыя школьнікі, але поспех аднайменнай амерыканскай кампаніі адрадзіў цікавасць да знакамітага вынаходніка. І зараз музей пастаянна сустракае гасцей з усяго свету. Экскурсия по музею Николы Тэслы ў Белградзе пачынаецца з эксперымента. Наведвальнікам раздаюць люмінесцэнтныя лямпы, на якія трансфарматар Тэслы падае электрычнасць бесправадным спосабам. У музеі можна ўбачыць яшчэ мноства дзеючых мадэляў прыбораў і апаратаў, створаных вялікім вынаходнікам. Тут таксама захоўваюцца ўзнагароды, дакументы і асабістыя рэчы Ніколы Тэслы, якія распавядаюць пра яго жыццё. У падвале архіў рукапісаў. У ім сабраны дзясяткі тысяч дакументаў. На
кожным стаіць дата. Гэта дапамагае з дакладнасцю аднавіць храналогію падзей. Некаторым рукапісам больш за 100 гадоў. Ужо амаль 10 гадоў музейныя лабараторыі рэстаўрыруюць і кансервуюць дакументы. Архіў дзеліцца на некалькі частак, і самае важнае – гэта навуковыя працы, таму мы пачалі з іх. Думаю, мы скончым у сакавіку ці красавіку гэтага года. Самая каштоўная частка архіва Тэслы будзе абаронена ад пылу на наступныя 100 гадоў. Нікола Тэсла ўнёс вялікі ўклад у стварэнне прылад, якія працуюць на пераменным току, вынайшаў шматфазныя электрычныя машыны і адкрыў спосаб атрымання токаў, якія можна выкарыстоўваць у радыёсувязі. Усяго Тэсла запатэнтаваў 300 вынаходак. У Дзяржаўным літаратурным музеі Янкі Купалы працуе выставачны праект «Абуджаная жалейка», прысвечаны цыклу патрыятычных вершаў Янкі Купалы 1918 года і прымеркаваны да 110-годдзя выхаду яго першага зборніка «Жалейка». На выставе ўпершыню максімальна поўна прадстаўлены арыгінальны аўтограф грамадзянска-патрыятычных вершаў Янкі Купалы з фондаў музея. Гістарычны кантэкст, які абумовіў з'яўленне гэтых вершаў, узноўлены на падставе унікальных дакументаў з фондаў Нацыянальнага архіва Рэспублікі Беларусь. Прадстаўлены факты тагачаснай рэчаіснасці, не толькі палітычнай, але сацыяльна-эканамічнай і культурнай. Наведаць выставу можна да 16 красавіка. Завяршаецца прыём заявак на літаратурны конкурс кароткага апавядання «10+10 Мінск». Кожны зацікаўлены аўтар ва ўзросце да 30 гадоў можа даслаць сваё кароткае апавяданне на беларускай мове. Галоўная умова, каб у творы абавязкова прысутнічаў Мінск у любых праявах. Тэма, месца, персанаж або фон падзей, што іх вызначае. Лепшыя з дасланых работ будуць апублікаваны ў часопісе «Маладосць». Па выніках конкурсу 10 лаўрэатаў атрымаюць магчымасць надрукавацца ў спецыяльным тэматычным зборніку, куды ўвойдуць таксама і апавяданні сучасных літаратурных мэтраў. Заяўкі прымаюцца да 1 сакавіка. Заўтра ў эфіры «Беларусь-3» творчая група праграмы «Камертон» прапануе сустрэчу з лаўрэатам дзяржаўнай прэміі Владзімірам Кандрусевічам. У мінулым хіпі нефармала сёння адзін з вядучых кампазітараў краіны. Ён піша музыку для спектакляў і кінафільмаў, стварае мюзіклы, балеты, сімфанічныя творы. Уменне выбудоўваць драматургію, шчыра расказваць гісторыі, ісці ў рэчышчы новых тэндэнцый у музыцы дазваляе яму заставацца адным з самых запатрабаваных кампазітараў Беларусі. Праграму «Камертон» з удзелам Владзіміра Кандрусевіча глядзіце заўтра ў 10:05 на «Беларусь-3». Моя музыка, она подчиняется законам драматургии. Вот как раз в этой области я достаточно такой гибкий человек. То есть я могу там условно от примитивизма до каких-то таких глобальных, серьезных произведений. Музей горада з'явіцца ў грудні ў гістарычным будынку па вуліцы Тельмана да 12-го рэспубліканскага фестывалю нацыянальных культур, які адбудзецца ў пачатку чэрвеня. Частку залаў плануецца адвесці экспазіцыі, звязанай з гісторыяй фестывалю, які ўжо стаў візітнай карткай і неад'емнай гарадской традыцыі. Уваход у музей Гродна будзе бясплатным. Яшчэ адна экспазіцыя будзе прысвечана новабудоўлям горада, важным аб'ектам, уведзеным у строй за апошнія гады. Да фестывалю нацыянальных культур таксама плануецца завяршыць адзін з этапаў рэканструкцыі абласной філармоніі. Апошнія 2 дні працуе выстава «Аўтарскія лялькі» ў гасцях у бібліятэкі, што ладзіцца ў Гомельскай абласной бібліятэцы імя Леніна. Тут наведвальнікі змогуць пагрузіцца ў свет творчасці і дзіцячай непасрэднасці, а прадстаўленыя на выставе работы 3 майстрых, сябраў беларускай гільдыі майстроў і рамеснікаў Тацяны Грамыка, Наталлі Рашэтнік і Анжалікі Хімаковай. У экспазіцыі лялькі зваленай воўны, маляўнічыя героі літаратурных твораў, міні-лялькі, лялькі-абярэгі і многія іншыя. Выстава працуе па 28 лютага. Заўтра тэлеканал «Беларусь-3» распачынае паказ дакументальнага фільма «Гісторыя міліцыі ў асобах». Паказ прымеркаваны да Дня беларускай міліцыі. Гэта сумесная праца творчай групы Агентства тэленавін Белтэлерадыёкампаніі і Міністэрства ўнутраных спраў Рэспублікі Беларусь. Гісторыя міліцыі ў асобах у 8 серыях пакажа рэальнае жыццё беларускай міліцыі, распавядзе пра канкрэтныя лёсы і подзвігі. Над фільмам працавала вялікая каманда сцэнарыстаў, рэжысёраў, тэлеаператараў, мастакоў-пастаноўшчыкаў і стылістаў. У здымках удзельнічалі прафесійныя акцёры і масоўка, выкарыстоўваліся зброя і форма, што адпавядалі таму або іншаму перыяду. Дакументальны цыкл будзе дэманстравацца з 27 лютага па 2 сакавіка у 12:20. Добрый день. Добрый. Вы вчера дежурили? Дежурили. А кого-нибудь подозрительного возле магазина не видели?
Не видел. Ладно, езжайте. Да. Заўтра прыхільнікаў бардаўскай песні збярэ ў Мінску Олег Мітяеў. Народны артыст России, член Союза письменников, двойчы лаўрэат прэміі «Авация», лаўрэат прэміі фонду рускай паэзіі Олег Мітяеў – сапраўдная з'ява ў сучасным мастацтве. Аўтар многіх папулярных і любімых песень. Ён па-ранейшаму поўны энергіі, мудрасці і жыццялюбства. У Мінску гэтымі днямі праходзіць другі фестываль «Великапостныя канцэрты». Ён праводзіцца Свята-Елісаветінскім жаночым манастыром сумесна з Беларускай дзяржаўнай акадэміяй музыкі па благаслаўленні мітрапаліта Мінскага і Заслаўскага Паўла. Сёлета фестываль адбываецца пад дэвізам «Адраджаем культурныя традыцыі» і аб'яднаў у сабе вечары духоўнай і класічнай музыкі. Царкоўныя і свецкія хоры, аркестры і салісты выступяць на розных канцэртных пляцоўках Мінска. А 28 лютага ў канцэртнай зале Мінск з дабрачынным канцэртам выступіць святочны хор Свята-Елісаветінскага манастыра. Сёння о 19-й гадзіне ў культурнай прасторы ОК-16 адбудзецца сцэнічнае чытанне п'есы Андрэя Іванова «Крыжовы паход дзяцей». Мерапрыемства пройдзе ў рамках новага мультыкультурнага праекта «ТОК», які сінтэзаваў у сабе самыя розныя віды мастацтваў. Як новая ініцыятыва здольная змяніць творчае жыццё краіны і ці магчыма аб'яднанне розных сфер мастацтва ў інтэрв'ю ініцыятара і арганізатара праекта «ТОК», дырэктара Цэнтра візуальных і выканальніцкіх мастацтваў «Арт Корпорейшн» Анжелікі Крашеўскай. Здравствуйте! В белорусском арт-пространстве стартовал проект «ТОК». Чем вызвано его появление? Мы долго и много делаем все, что связано с театром и кино. И выстраивая диалог на время фестиваля, вот театральный фестиваль и кинофестиваль, нам необходимо в течение года приучать того зрителя, которого мы хотим увидеть осенью, к тому, что мы делаем. И в связи с этим возникла идея, может быть, начать разговаривать уже сейчас. Захотелось эту планку интеллектуальную разговора и о важном, и интересном, и редком ее держать. И решили объединять мероприятия так, чтобы люди понимали, в каком формате нас искать. Поэтому возникла такая идея «ТОК». Сначала мы его привязывали к пространству Октябрьской, 16, такой театральный ОК получался. Потом мы решили, что ТОК – это театр, образования, кино, то, что мы делаем. В этой связи возникают мероприятия и театральные, и киномероприятия, и лекторные и так далее. Это в том числе показ спектаклей, читки в рамках киноформата с элементами показа кино, но разговоры об авторах, о тех вещах, которые малоизвестны. А между ними это образовательный момент, когда мы разговариваем со зрителем на те вещи, которые нам кажется, могли бы быть интересны и зрителю, и нам. А на какую аудиторию рассчитан проект? Это профессионалы театра, кино, это зритель? Я думаю, что в том числе и зритель, потому что зрителю в потоке технологий различных и то, что можно получить в интернете, необходимо доносить ту информацию, которой нет, применительно на нашу, например, территорию, потому что невозможно говорить о гулом театре вообще, не позиционируя его на современный вид театра и не применять его к территории Беларуси. У нас же тоже свой какой-то уникальный путь развития, и как он формируется, как он развивается и так далее. Поэтому зрителю иногда просто необходима информация для того, чтобы убедиться в своих каких-то знаниях. Какие мероприятия входят в проект? Читка, пьесы, «Крестовый поход детей». Белорусские авторы, драматурги достаточно популярны во всем мире. Она не была поставлена нигде. И в основе материала лежит исторический факт событий во Франции XIII века. Поэтому будет читка и через месяц премьера. Мы думаем, а что было бы интересно. И возврат к Короткевичу – это не просто случайность, потому что нам интересно поговорить о фильме, которому 40 лет «Дикая охота короля Стаха». Этот цикл будет состоять из двух вечеров, конкретно о фильме «Дикое полевание короля Стаха» и неизвестные моменты жизни Короткевича, как его жизнь в кино. И невозможно пропустить Международный день театра. И мы тоже решили немножко пошалить, сделать театральный капустник к Международному дню театра. Если проект будет пользоваться популярностью, развиваться, как он может повлиять на культурную жизнь страны? Мне важнее, наверное, объединить это сообщество, потому что мы очень разрознены. Поэтому здесь такое поле для того, чтобы соединиться нам и вместе выстраивать эти отношения, вместе говорить про театр, вместе говорить про кино. А потом уже будет формироваться и среда, и отношения. Мне кажется, нужно начинать с того, чтобы это сообщество сбить, чтобы получили сливки. Спасибо, Анжелика. Удачи проекту.
І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.